Панядзелак 26 жніўня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаўт Сіўчык. Распачну з добрай навіны. Наш сайт аднавіў сваю працу пад тым самым адрасам belsat.eu. Запрашаю наведваць нашу старонку ў сеціве, а ўжо зараз Белсат-Зум і галоўныя тэмы нашага выдання. Беларускі гаюн не бачыць вялікай групоўкі войскаў на мяжы з Украінаю. Кіеў засцерагае Лукашэнку ад неабдуманых крокаў. Што рабіць з тэлеграмам і ці можна ім цяпер карыстацца? Размаўляем з адмыслоўцам пра бяспеку месенджера пасля затрымання Паўла Дурава. Жульет Бінош, Олег Сянцоў і Агнешка Голланд у абарону Андрэя Гнёта. Зоркі еўрапейскага кіно заступаюцца за беларускага рэжысёра. Танкі, авіяцыю, рэактыўныя сістэмы залпавага агню паланез ды іншую тэхніку размясціў на мяжы з Украінаю рэжым Лукашэнкі. Паводле дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі Александра Вальфовіча, вайсковыя сілы, памежнікі і сілы спецыяльных аперацыяў усеяны ў боегатовасці. Сёння менавіта на Гомельшчыне распачалі комплекснае правяранне тэрытарыяльнай абароны. Яно працягнецца да 6 верасня. Украінскі бок назваў вучэнні прыкрыццём нарошчвання вайсковага кантынгенту, у тым ліку наёмнікаў былой групоўкі Вагнера на мяжы з Украінай. Афіцыйны Кіеў заклікаў улады ў Менску адвесці войскі ад мяжы і папярэдзіў: пры ўварванні з Беларусі Украіна будзе лічыць усе групоўкі войскаў на тэрыторыі нашай краіны законнымі цэлямі для удараў. Тым часам Цэнтр супрацьдзеяння дэзінфармацыі пры Радзе нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны не бачыць рэальнай пагрозы наступу з Беларусі. Сёння ўначы паводле беларускага гаюна у Брагінскі і Лоеўскі раёны маглі заляцець расійскія дроны «Шахеды». Гэтай ноччу Расія масавана атакавала Украіну з неба. Пацярпелі 15 вобласцяў, ёсць загінулыя і параненыя. З намі на сувязі выканаўца абавязкаў віцэ-дырэктара Белсату, а таксама аўтар і вядоўца праграмы «Прасвет» на Белсаце Сергей Пераса. Сергей, вітаю. Прывітанне, вітаю. Перадусім, такое пытанне: навошта ўвогуле Лукашенка цяпер перакінуў войскі на Гомельшчыну? Я думаю, што Лукашенко загадаў рэальна перакінуць войскі на Гомельшчыну, таму што было занадта відавочна, што гэтых войскаў там няма. То бок, пасля таго, як Лукашенко 13 ліпеня, паўтары месяцы назад загадаў, ці каля паўтары месяца загадаў нечакана падчас візіту на вайсковую базу ў Лунінец, загадаў адвесці беларускія войскі ад мяжы з Украінай, у Расіі гэта выклікала, скажем так, шок. Так? І Лукашенку, асабліва пасля пачатку курскай аперацыі збройных сілаў Украіны, Лукашенку давялося тлумачыцца перад расейцамі вось у гэтым вядомым вялікім інтэрв'ю, тлумачыць сваю палітыку. І увесь гэты час, нягледзячы на заявы Лукашэнкі, што войскі туды вяртаюцца, што ён загадаў вярнуць туды войск, зброю, гэтых войскаў там не было. Прынамсі, пра факт прысутнасці беларускіх войскаў ці павышанай прысутнасці беларускіх войскаў на памежжы з Украінай не паведамлялі як заходнія крыніцы, так і украінскія. А украінскія крыніцы звычайна адкрыта пра гэта кажуць. Яны не хаваюць такую інфармацыю. І быў перыяд, некалькі тыдняў, калі Лукашенко заяўляў пра тое, што войскі туды перакінутыя, назад вернутыя на мяжу з Украінай, аднак сур'ёзныя украінскія заходнія крыніцы гэтай інфармацыі не пацвярджалі. І я думаю, што ў Расіі гэта бачылі, усе гэта бачылі, што Лукашенко падманвае. Таму яму давялося рэальна перакінуць туды не вельмі значную групоўку войскаў дзеля таго, каб не выглядаць як ідыёт ці падманшчык, хлус у вачах расійскага кіраўніцтва. Калі гэта сапраўды нейкая нязначная групоўка войскаў, то навошта тады Міністэрства замежных справаў Украіны выступіла з заявай папераджальнай аб тым, што калі гэтыя войскі перакрочаць мяжу з Украінай, то увогуле усе групоўкі арміі на тэрыторыі Беларусі будуць законнай цэллю? Я думаю, што украінская дыпламатыя зрабіла гэтую заяву, па сутнасці заяву раней не бачаную. Гэта прэцэдэнтная заява. Мы раней не бачылі падобнай заявы з боку Украіны. Я бачу ў гэтым такі сэнс. Звярніце ўвагу, што ў самой заяве была вельмі цікавая дэталь
про тое, каб адвесці беларускія войскі на дальнасць максімальнага стрэлу беларускіх узброеных сілаў, то бок артылерыі. Дальнасць максімальнага удару гэта прыкладна 300 кіламетраў у выпадку ракеты «Іскандер» і, прабачце, «Паланез», і большая адлегласць, каля 500 кіламетраў у выпадку ракеты «Іскандер». Адвесці ракеты ці ракетныя установкі на такую адлегласць, это значыць адвесці іх глыб Беларусі, фактычна цэнтральную і паўночную частку. Это значыць вернуць ракетныя сістэмы, напрыклад, на базу пад Асіповічы. Прынамсі, так? І гэта азначае, што гэтыя сістэмы былі фактычна перакінутыя бліжэй да мяжы з Украінай. То бок Лукашенко перакінуў в рамках гэтай групоўкі ракетныя сілы. І украінцы патрактавалі гэта як сур'ёзны сігнал. То бок сама колькасць войскаў, якая б она ни была, 1000, 2000, 5000, а бывала 5-6 на мяжы з Украінай, яно не мае вялікага значэння. Украінцы паўстрымаюць гэтыя сілы. Нават калі ўся беларуская армія там будзе. А вось ракетную артылерыю гэта сур'ёзная пагроза. Улічваючы той факт, што расейцы білі па цэлях, у тым ліку цывільных, мы памятаем дзіцячы шпіталь у Кіеве, так? І мы памятаем, што падлёт хуткай ракеты тыпу «Іскандер» займае вельмі кароткі час, а адлегласць ад беларускай мяжы да Кіева меншая, чым ад расейскай мяжы да Кіева, то маючы «Паланез» альбо «Іскандер» на мяжы з Украінай, у патэнцыйнай атакі з беларускага боку ёсць вялікія шансы, што яны праб'юцца праз супрацьпаветраную абарону украінцаў. Падсумоўваючы, украінцы ўспрынялі як вельмі сур'ёзную пагрозу факт знаходжання, магчымы меркаваны факт знаходжання ракетнай артылерыі, ці то «Іскандер», ці «Паланез», ці нейкай іншай, меншай дальнасці каля сваіх межаў. І гэта заява Міністэрства замежных спраў Украіны звязана перадусім з гэтай пагрозай ракетнага ўдару з тэрыторыі Беларусі. Аднак падаецца, што Лукашенко таксама усведамляе, нават з гэтай заявы украінскага МЗС вынікае, што калі нейкія дзеянні з тэрыторыі Беларусі будуць, напрыклад, абстрэлы ці яшчэ штосьці, то гэтым разам і ЗСУ можа адказаць. Няўжо ён гатовы пайсці на абвастрэнне сітуацыі? Я думаю, што правілы гульні такія, што ён не гатовы пайсці на абвастрэнне сітуацыі, все гэта разумеюць. І украінцы таксама разумеюць, што Лукашенко не пойдзе далей, хутчэй за ўсё не пойдзе далей, так? Што не ў інтарэсе Пуціна таксама уцягнуць Беларусь у вайну цяпер, прынамсі, хаця сітуацыя Расіі пагоршылася разам з аперацыяй у Курскім рэгіёне, то, тым не менш, я бы ўспрымаў гэта як такое перасоўванне фігур крыху фальшывае. То бок, пагроза рэальная удара з тэрыторыі Беларусі па Ўкраіне, яна вельмі нізкая. Тым не менш, перасоўванне паланезаў пад мяжу, гэта сур'ёзная рызыка. Украінцы мусяць гэта ўлічваць, так? Груба кажучы, браць гэтыя паланезы на прыцэл. То есть трымаць сродкі, якія альбо паўстрымаюць удар паланезамі, альбо нанесуць удар у адказ. Як па гэтых комплексах, так і па іншых беларускіх аб'ектах паблізу з украінскай мяжой. Калі вяртацца да вось гэтага чынніка асабовага складу, некаторыя аналітыкі звяртаюць увагу, што ў прынцыпе беларуская армія збольшага з'яўляецца прызыўной, а таму, калі б увогуле казаць пра нейкую значную колькасць, то патрэбна была б мабілізацыя. І, маўляў, без мабілізацыі няма пра што казаць ні пра якую пагрозу такога наземнага ўварвання менавіта беларускага войска на тэрыторыю Украіны. Нядаўна мы чулі таксама прадстаўніка Генштабу збройных сілаў Беларусі, які казаў пра тое, што калі б, вось, маўляў, у Беларусі была такая сітуацыя, як у Курскай вобласці, то паднялі б там тэрабарону, так далей. Коратка кажучы, далі б людзям зброю, беларусы, маўляў, бы адстрэльваліся самыя там ад ЗСУ. Многія таксама, канешне, трошкі так нават паздзекваліся з гэтай заявы, што калі беларусам далі зброю, то невядома, супраць каго б яны яе павярнулі. Разам з тым, на вашу думку, ці сапраўды няма ніякіх падставаў казаць аб тым, што вось беларускае войска ў бліжэйшы час будзе ўдзельнічаць у нейкіх вайсковых дзеяннях супраць Украіны? Ці сапраўды гэта гучыць абсалютна неяк нерэальна і ірацыянальна? Вайсковыя часткі ў беларускім войску, зрэшты, як і ў шмат такіх войсках, яны ў мірны час не укамплектаваныя на 100%.
Это значит, что яны не готовы до ведения боевых дзеянняў. Для того, каб удзельнічаць у вучэннях нават, часам трэба браць рэзервістаў участкі, то есть вяртаць рэзервістаў, дакамплектаваць колькасць, склад вайсковых частак і пасля гэтага удзельнічаць у вучэннях. Для того, каб бразгаць зброі на межы з Украінай, мобілізацыя ці прыцягненне хаця б часткі рэзервістаў не патрэбныя. Для гэтага дастаткова тых сілаў, якія ёсць, іх пересоўванне, дэманстрацыя нейкая, так? Гэта ўжо пагроза. Таму, сапраўды, калі няма мобілізацыі, і нават няма не проста мобілізацыі, а прыцягнення хаця б часткі рэзерву у войска, то няма што казаць пра сур'ёзную пагрозу для Украіны сёння ці ў бліжэйшым часе. Калі мы ўбачым знакі того, што рыхтуецца мобілізацыя, альбо рыхтуецца прыцягненне участкі, хаця б нейкія частка рэзерву, так, рэзервістаў, у канкрэтнай часткі, не ведаю, рэзерв, напрыклад, сілаў спецаперацый, хаця б, так, альбо рэзерв, не ведаю, механізаваных нейкіх сілаў. Тады мы убачым, што да, рызыка вырасла. А пакуль гэтага няма, я бы успрымаў гэта як пэўную гульню, так, дзе Лукашенко павінен паказаць, што ён бразгае зброяй, ён на баку Пуціна, а украінцы павінны хвалявацца толькі за тое, што там, ну, магчыма, меркавана знаходзяцца ракетныя сілы, якія ў выпадку чаго, ну, могуць складаць сур'ёзную пагрозу. Таму што іншыя часткі, механізаваныя сілы спецыяльных аперацый, вялікай пагрозы для Украіны на дадзены момант не прадстаўляюць. Дзякую вялікі за гэтую размову. Спадарства з намі на сувязі быў выканаўца абавязкаў віцэ-дырэктара Белсату, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы на нашым тэлеканале «Прасвет» Сергей Піраса. Лукашэнкаўскі генеральны пракурор Андрэй Швед хоча, каб полк Каліноўскага прызналі, цытата, тэрарыстычнай арганізацыяй. Адпаведную заяву ён адправіў у Лукашэнкаўскі Верхоўны суд. Беларускія ВРы хочуць сілаю захапіць уладу, сцвярджае чыноўнік, прызначаны на сваю пасаду узурпатарам. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Зоркі еўрапейскага кіно выступілі з падтрыманнем беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта. Супольны ліст ад дзеячаў культуры скіравалі ў апеляцыйны суд у Белградзе. Сярод падпісантаў акторка і прэзідэнтка Еўрапейскай кінаакадэміі Жюльет Бінош, а таксама рэжысёры Олег Сянцоў і Агнешка Голланд. Яны просяць улады Сербіі не дапусціць экстрадыцыі беларуса на радзіму, дзе яму можа пагражаць турэмнае зняволенне праз палітычныя прычыны. Напярэдадні ў розных краінах Еўропы адбыліся акцыі на падтрыманне Гнёта. Заўтра, 27 жніўня, апеляцыйны суд Сербіі разгледзіць скаргу рэжысёра на пастанову аб ягонай экстрадыцыі ў Беларусь. Прапагандысты назвалі імёны яшчэ 3 палітвязняў, якіх рэжым Лукашэнкі вызваліў праз памілаванне. Паводле тэлеканалу ОНТ, сярод 30 памілаваных на волю выйшлі гомелец Александр Галуза, доктар з Берасця Олег Зыкун, затрыманая летась, а таксама Руслан Красаў, які заставаўся за кратамі з верасня 2022 года. Усяго праваабаронцам вядома пра 22 палітычных вязняў, вызваленых праз памілаванне. Апублічаныя імёны 15 з іх. Указ о памілаванні 30 палітвязняў Лукашенко падпісаў 16 жніўня. Не стала праваабаронцы пінскай актывісткі Веранікі Івановай. Паводле парталу «Зеркала» жанчына памерла ў пінскім шпіталі. У мінулым Вераніка была старшынёй пінскай арганізацыі Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамады». Зазнавала сталы пераслед з боку міліцыі. Яе неаднаразова затрымлівалі і каралі, нібыта за ўдзел у акцыях пратэсту. Сын Веранікі Кірыл ваюе на баку Украіны ў складзе палка Каліноўскага. Два гарадскія аўтобусы сутыкнуліся ў Магілёве. ДТЗ адбылося раніцаю на скрыжаванні праспекту Міру і вуліцы Каралёва. Паводле магілёўскай ДАІ абодва аўтобусы пад'язджалі да светлафора. Першы спыніўся на чырвоны сігнал, а другі не. У выніку сутыкнення пацярпелі 4 пасажыры. Іх даставілі ў шпіталь. Тэлеграм зрабіў афіцыйную заяву з нагоды затрымання свайго стваральніка і кіраўніка Паўла Дурава. Маўляў, бізнесовец часта падарожнічае па Еўропе, і яму няма чаго хаваць. А месенджер, сказана ў заяве, цалкам адпавядае законам еўразвязу. Прынцыпы яго мадэрацыі адпавядаюць стандартам індустрыі.
Пракуратура Парыжу мае выступіць з заяваю адносна затрымання заснавальніка тэлеграму Паўла Дурава. Паводле крыніцы французскага тэлеканалу ТФ1 бізнэсоўцу могуць выставіць абвінавачванні, датычныя да тэрарызму, наркотыкаў, махлярства і іншых антызаконных дзеянняў, якія сталіся магчымымі праз адсутнасць мадэрацыі ў тэлеграм і адмове адміністрацыі месенджера супрацоўнічаць з уладамі. Намеснік старшыні Савету бяспекі Расіі Дмітрый Мязведзеў заявіў, што Дураў дарэмна пакінуў тэрыторыю Расіі, нібыта ён папярэджваў яго пра магчымыя праблемы з урадамі розных краінаў за адмову ў супрацы з праваахоўнымі органамі. Падтрымку Дураву выказаў кіраўнік садсеткі X Ілон Маск. А яго развяз ён абвінаваціў у наступе на свабоду слова. Заснавальнік тэлеграму Павел Дураў быў затрыманы вечарам у суботу ў парыжскім аэрапорце Ле Бурже, куды ён прыляцеў на прыватным самалёце з Азербайджану. Акрамя расійскага грамадзянства, Павел Дураў мае яшчэ 3, у тым ліку і французскае. Паводле тэлеканалу ТФ1 бізнэсовец нібыта ведаў, што аб'яўлены ў розшук у Францыі. І тым не менш прыляцеў туды. Затрыманне Паўла Дурава паводле французскіх законаў можа цягнуцца да 96 гадзінаў, пасля чаго яго мусяць альбо вызваліць, альбо выставіць яму абвінавачванне. Спадарства, з намі на сувязі эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Квантальяні. Спадар Мікалай, вітаю вас. Вітаю. У Францыі затрымалі кіраўніка тэлеграму Паўла Дурава. На вашу думку, ці гэта штосьці мяняе для карыстальнікаў месенджера? Нет, потому что, в принципе, понятное дело, что Павел Дуров был вдохновителем Телеграма и SEO, то есть директором, но в любом случае команда работает, и пока сбоев в Телеграме непосредственно не наблюдается. Мы ведаем, што пасля 2020 года менавіта Telegram стаў такім галоўным месенджерам увогуле праціўнікаў рэжыму. Такія праекты, як Новая Беларусь альбо платформа «Голас» часта абапіралі нават сваю бяспеку на Тэлеграме, бяспеку карыстальнікаў. І я думаю, што многія людзі задаюць пытанне, наколькі гэта бяспечна. Вось цяпер дырэктара Тэлеграму арыштавалі, і што цяпер нам рабіць? Здесь есть определенные позитивные моменты во всем этом круговороте событий, что его арестовали во Франции. Соответственно, там есть верховенство закона, и его, соответственно, будут судить согласно закону, ну и там то, в чем его обвиняют, а у него будет возможность себя защитить с помощью адвокатов. И, опять же, работает презумпция невиновности. То есть пока, даже если предъявлены обвинения, все равно должно быть какое-то судебное разбирательство и так далее. С точки зрения Телеграма и его роли в событиях 2020 года, с одной стороны, да, конечно, это был важным инструментом коммуникации, но, с другой стороны, также мы можем наблюдать, что Телеграм был достаточно удобным инструментом репрессий с точки зрения белорусских правоохранительных служб. В частности, телеграм-каналы, администраторы телеграм-каналов, которые были задержаны, и, опять же, в принципе, функционал Телеграма позволял достаточно легко идентифицировать пользователей в Телеграме. Разам з тым, калі мы кажам увогуле пра гэты месенджер, які дагэтуль застаецца ў нас папулярным, на вашу думку, ці вось вы кажаце, што яго функцыянал наадварот дапамагаў у рэпрэсіях. Ці гэта не азначае, што трэба шукаць нейкія іншыя спосабы камунікацыі, нейкія іншыя шляхі? Які месенджер можа быць больш бяспечным у дадзеных умовах, на вашу думку? На самом деле, безопасные мессенджеры, они существовали до этого, до того, как Telegram стал более популярным, просто они менее удобны обычно, там нет стикер-паков, либо удобных каналов для коммуникации. То есть, в принципе, ну, такая классическая альтернатива Телеграму, это, конечно же, мессенджер Signal, где используется сквозное шифрование. Здесь, на самом деле, важно понимать, что Telegram не самый безопасный инструмент, но он достаточно удобный и распространенный. То есть в любом случае большинство пользователей, скорее всего, продолжат им пользоваться, несмотря на то, что потенциально это может быть как-то влиять на их безопасность. Но в любом случае даже по себе можно судить, что вы пользуетесь не только Telegram и другими мессенджерами, там Facebook Messenger, Viber и так далее. Вопросы, насколько они безопасны, это уже отдельный вопрос.
Калі кажам акурат пра Viber, то падаецца, гэта найменш бяспечная ўвогуле платформа, бо ўсё ж такі мы бачылі нават прыклады на дзяржаўным тэлебачанні, калі праслухоўваліся размовы, якія праводзіліся праз Viber, а не праз GSM-сувязь. Таму, напэўна, гэтую сетку ўвогуле, гэты месенджер нельга рэкамендаваць беларусам у гэтых умовах. Конечно, здесь самое важное — это для себя выставить критерии, на основании которых мы считаем, что тот или иной мессенджер является безопасным. То есть, с одной стороны, в Viber официально используется сквозное шифрование по умолчанию. То есть он такой же безопасный, как, допустим, мессенджер WhatsApp либо Signal. Но дальше у нас есть специфика локализации и негативные кейсы пользователей. Вот, допустим, вы говорите о том, что Viber прослушивали, несмотря на шифрование. То есть, значит, там есть какие-то уязвимости, которые позволяют это делать. Яшчэ адзін момант, калі кажам увогуле пра бяспеку папулярнага ў Беларусі тэлеграму. Цяпер Паўлу Дураву ў сувязі з арыштам, хоць мы не ведаем яшчэ нейкіх афіцыйных прычынаў, яшчэ чакаем на заяву афіцыйную пракуратуры французскай. Аднак пачалі ўзгадваць Паўлу Дураву усялякія іншыя ягоныя, скажам так, грахі, што, маўляў, нібыта месенджер гэты стараецца быць незалежным ад усіх урадаў, а тым не менш ішоў на саступкі і ў Расіі, калі кажам пра блакаванне супольнасці пратэстоўцаў, таксама ў Іране, дзе таксама быў чат, які каардынаваў пратэсты, таксама быў заблакаваны тэлеграмам. Мы ведаем, што і ў Расіі, і ў Іране гэта такія рэжымы аўтарытарныя, часта якія імкнуцца да таталітарызму. Атрымоўваецца, што не так усё таксама вольна і свабодна і ў тэлеграм-супольнасці. Но здесь самое важное — это, конечно же, смотреть на Telegram не как общественно значимый проект для связи пользователей, а на бизнес. И, соответственно, здесь какие-то вещи диктуются бизнес-интересами, которые, в принципе, выставляет для себя Павел Дуров для развития Телеграма, получения максимальной прибыли. Но я бы немного развел политику и технологию, потому что важно понимать, что, допустим, на данный момент нет подтвержденных фактов того, что внутренняя чат-коммуникация пользователей предоставлялась спецслужбам российским либо иранским. Это не значит, что это не может быть, но пока не было вот этих вот фактов, которые это подтверждают. Это значит, что, конечно же, мы стремимся к обеспечению безопасности нашей коммуникации. Идеальный вариант, если мы доверяем владельцу сервиса, и плюс, если владелец сервиса соответствует определенным критериям, стандартам и обеспечения безопасности данных. С другой стороны, самый простой способ не строить безопасность коммуникации на доверии — это использовать мессенджеры, которые используют шифрование сквозное. Так называемое сквозное шифрование или от устройства до устройства, которое позволяет, вне зависимости от желания владельца пользователя, надежно обеспечивать безопасность коммуникации, такие как Signal, DeltaChat, Wire и любые другие. То есть их достаточно много на самом деле. Пытанне тэхналогіі, пытанне таксама нейкіх палітычных момантаў. Вось мы бачым, як французскія медыі са спасылкай на свае крыніцы публікуюць інфармацыю, маўляў, што могуць увогуле закідаць Паўлу Дураву, і вынікае, што яму могуць закідаць рознага кшталту злачынствы, якія здзяйсняюцца нібыта з дапамогай тэлеграму, а менавіта з дапамогай гэтай нейкай ананімнасці, якая існуе ў гэтай супольнасці. У сувязі з гэтым у мяне вось такое да вас апошняе, бадай, пытанне. На вашу думку, наогул, наколькі вось як пагадзіць гэтыя сферы? З аднаго боку бяспека, а з другого боку ўсё ж такі кожны чалавек мае права на прыватную перапіску, мае права на тое, каб уласна стасавацца з іншым чалавекам без нейкага кантролю, без нейкай, не ведаю, санкцыі суда ці пракурора і гэтак далей. Што вы мяркуеце на гэты конт і ці сапраўды гэта, скажем так, адпаведныя ўвогуле спосабы змагання з тэрарызмам, такое вось праніканне ў асабістае жыццё чалавека і ў ягоныя перапіскі? Здесь у нас извечная борьба безопасности и свободы. Если мы хотим свободу слова и свободу и безопасность нашей коммуникации обеспечивать, с другой стороны, государство под предлогом борьбы с терроризмом имеет возможность, на самом деле, вмешиваться или получать доступ санкционированный, либо несанкционированный. Это мы можем видеть на предмете таких социальных сетей, как ВКонтакте, либо Одноклассники, где российское государство с легкостью получает доступ к любой информации, которая оперируют пользователи в данных социальных сетях. И здесь мое мнение, что для меня это ценность. То есть для меня право на приватность является частью ценности, которую я транслирую. И я бы сказал, что в этом плане
право на приватность является важнее для меня. С другой стороны, у правоохранительных служб есть достаточно большой набор инструментов, который позволяет им вести оперативно-розыскные мероприятия и, соответственно, отслеживать преступников. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Гаспадарства. З намі на сувязі быў Мікалай Кванталіяне, эксперт у лічбавай бяспецы. Спаборніцтвы па бегу сярод коргі прайшлі ў Вільні. Пазмагацца за званне самага спрытнага ў літоўскай сталіцы сабраліся каля 100 сабакаў з краінаў Балтыі і Польшчы. Сёлета спаборніцтвы адбыліся ўжо трэці раз, і акрамя забегу на 50 метраў коргі паказалі сябе ў адзіночным спрынце і ў конкурсе строяў. Гаспадарства, калі для вас гэта бяспечна, подписывайтесь на наш YouTube-канал Белсат News, ставьте падабайкі і каментуйте. Для вас працаваў Віталд Сіўчык. Волі і міру вам.